25 гадоў пасля Савецкага Саюзу жыве незалежная Беларусь. І мой суразмоўца назаўсёды застанецца ў гісторыі Беларусі як чалавек, дзякуючы якому свет даведаўся пра курапаты. Але не толькі. Я рада вітаць у Менскай студыі «Свабоды» паэта, колішняга рэдактара газеты «Літаратура і мастацтва», грамадскага дзеяча, дэпутата Верховного Совету 12-го склікання Анатолія Вярцінскага. Анатолій Ильич, вядома, што дэкларацыя аб суверэнітэце, якая была прынятая ў 1990 годзе, вы яе з сабой взялі, я хацела яе паказаць. Вы адыгралі вельмі істотную ролю, калі была прынятая гэтая дэкларацыя, калі галасавалі, вы настойвалі, каб была фармулёўка поўны суверэнітэт Беларусі. Бо БССР ужо мела суверэнітэт, але вам важна было поўны суверэнітэт. Я хацела вас папрасіць на пачатку нашай размовы. Вы маглі бы працягнуць фразу «Незалежнасць – гэта». Што для вас незалежнасць Беларусі? Адным сказам. Ну, па-першае, я удакладніў бы, чаму я выступіў тады наконт паняцця суверэнітэт. Бо якраз па гэтай пазіцыі на сесіі, якая прымала дэкларацыю, спрэчкі ўзніклі. Нават разышліся галасы. Некаторыя сцвярджалі, што Беларусь без таго, маўляў, суверэнная. Таму для чаго нам зноў-такі у гэтым самым дакуменце гаварыць пра нейкую незалежнасць, нейкі суверэнітэт. Яна была суверэннай. Мне прыйшлося тады шукаць нейкае кампраміснае рашэнне. Бо размова шла аб тым, што калі нейкі артыкул не прынимаўся ўся дэкларацыя, я прапанаваў, што мы павінна быць у тэксце фармулёўка наконт таго, што суверэнітэт быў няпоўны, няпоўны. З прыняццем дэкларацыі Беларусь робіцца паўнапраўным суб'ектам міжнароднага права, міжнароднай супольнасці. Вот гэта я ў дакладненні зрабіў. А на пераліку я не бяруся рабіць па той простай прычыне, што мы столькі сёння гаворым, все гавораць пра незалежнасць. І Лукашенко гаворыць пра незалежнасць. Лукашенко гаворыць, Пазняк гаворыць, Сергей Навумчык, Некляев гаворыць, Некляев нават стварае грамадскае аб'яднанне. Нават я нейкае дачыненне меў да дакумента, якім ён спрабуе стварыць гэта аб'яднанне. Гэты рух называе за незалежнасць і дзяржаўнасць. Я нават прапановаў нейкую другую фармулёўку назвы яго патэнцыйныя, так сказать, руху, які задумаў. Але ён спыніўся на гэтым. Я доўгія гады сябрую з Майяй Тодорнай Кляшторнай, дачкой расстралянага паэту. Я памятаю, яна мне расказвала, як яна ехала у грамадскім транспарце 3 чэрвеня 1988 году. І яна раскрыла газету, якую вы рэдагавалі, і прачытала артыкул Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». Вы можете згадаць, як тады прымалася рашэнне пра тое, як друкаваць праўду пра курапаты? Гэта быў сапраўдны выбух. Ці вы з кімсьці раіліся наверсе? Ці гэта было вамі асабіста прынятае гэтае рашэнне? Мне цікава, што адбывалася да гэтага, бо праўда пра курапаты гэта фактычна падмурак для здабыцця незалежнасці Беларусі. Пра гэта так можна казаць? У нейкай меры так. У нейкай меры так. Нават гісторыкі сведчаць, што гэта публікацыя, так як і некаторыя іншыя публікацыі, змешчаныя на той час на старонках Ліма, яны спрыялі, абнавілі грамадска-палітычнаму падзею на Беларусі. Калі адказваць на ваше пытанне, притым адказваць коротка, я скажу так. Калі я пазнаёміўся з публікацыяй, то ў мяне не ўзнікла ніякае сумнення ў тым, што яе не толькі трэба друкаваць, але што я павінен зрабіць усё для таго, каб гэты матэрыял быў змешчаны, стаў газетнай публікацыяй. І для таго, каб нейкім чынам падстрахавацца, я звярнуўся з просьбай да Васіля Быкова. Папрасіў яго напісаць некалькі слоў у форме прадмовы да артыкула Зянона Пазняка і Шмыгалёва. А вы з начальствам спартыйным узгаднялі гэта ці не? Ніякага. А хто ведаў пра тое, што вы друкуеце? Ніякага ўдакладнення напярэдадні рашэння
я не рабіў. Я толькі дадам, што наступная публікацыя Зенона Пазняка «Шумяць», з маім, это быў мой заголовак, разам мы шукалі з ім, «Шумяць над магіламі сосны», вот мне ўжо прыйшлося нейкім чынам узгадняць. І у працэсе этого узгаднення спачатку у ЦК КПБ загадчыкам аддзела, нават двух загадчыкаў аддзела, загадчыкаў аддзела па культуры і загадчык аддзела па ідэалогіі, агітацыі і прапагандзе дакладней. Пасля публікацыі Пазняка і Шмыгалёва была створана дзяржаўная камісія. Вот так же. Тады на самым высокім узроўні Пачаліся раскопкі. не без ведама ж ЦК КПБ, зразумела, была прынята, створана спецыяльная камісія па этой публікацыі і па ушанаванні памяці загінулых. І кіраўніком этой камісіі была прызначана Ніна Мазай. І мы з Пазняком ішлі да яе с той мэтай, каб яна нам дала добро на публікацыю вот этого другого артыкула «Шумяць над магіламі сосны». Ну, у літаратуры і мастацтва было шмат сенсацыйных артыкулаў у 90-е гады. Это была і дыскусія пра мову, пра закон пра мову, якая вельмі знакамітая. І вось вы прынеслі заканадаўчы акт аб дзяржаўнай сімволіцы Рэспублікі Беларусь. І я так разумею, што не выпадкова гэты дакумент вы прынеслі ў нашу студыю. Як доказ матэрыяльнага высаблення некаторых такіх, так сказаць, падзей. І літаратура і мастацтва адрозна. Вот у той час «Аганёк» у Расіі быў такі прагрэсіўны часопіс, это такі грамадска-палітычны быў. Літаратура і мастацтва гэта была збольшага газета для інтэлігенцыі і для нацыянальна арыентаванай інтэлігенцыі, для дэмакратычнай інтэлігенцыі. І напярэдадні вот мы з вами перад запісам гутарылі, вы казалі пра тое, што дзякуючы пэўным асобам культуры, пісьменнікам, паэтам знакамітым, і у большай ступені можна сказаць, што была дасягнутая незалежнасць, і іхняя дзейнасць гэта ёсць як бы такое высабленне незалежнасці. Разумееце, вот совпадение такое. 3 дні назад, можа для записи, без запису, мне звоніць Середич, знаете, так? Головний редактор «Народной воли». И просить знайти газету, где мы тогда публиковали упершыню, что публиковали, лист Якуба Колоса в ЦК КПБ на конт мовы. Оказывается, я говорю, тема як быццам бы, апрабаваная уже, так сказать, может, в неком сенсе аднесена уже, так сказать, у архивы. Не, яму нейкі ліст нехта прыслаў наконт таго, што а што такі за ліст быў, якую ён ролю адыграў. Я знайшоў эту публікацыю з нашай рэдакцыйнай прапіскай. Падобныя нейкія рэчы адбываліся і з другімі публікацыямі. Скажам, вот вы загадалі уже наконт мовы. У нас жа мы тады актыўна змагаліся за тое, каб беларускай мове быў нададзены статус дзяржаўны. Так? Шло змаганне. Вот. И под этой рубрикой уже выступали и Василь Витко, и Кастусь Вирка, и іншыя паэт, спевак Скарабага. Вот прадстаўнікі той самый, як вы кажаце, нацыянальна арыентаванай інтэлігенцыі. Мой калега Сергей Шупа згадваў, што менавіта у літаратуры і мастацтва упершыню быў надрукаваны па-беларуску Оруэл. Вы згадалі пра тое, што папрасілі Васіля Быкова напісаць прадмову да артыкулу пра курапаты. Вы былі яго блізкім сябрам. Вы ў свой час ініцыявалі кампанію ў яго абарону, пісалі лісты Машэраву. Скажыце, а хто ваш асабісты герой незалежнасці Беларусі? Хто ваши асабістыя героі незалежнасці Беларусі? Я бачу, што вы прыйшлі са зборнікам вершаў. Давайте мы тады звернемся да тых людзей, якія мелі самае непасрэднае дачыненне да незалежнасці Беларусі. З ліку, як вы кажаце, маіх калегаў, так сяброў, так, з ліку іх.
Бо калі мець на ўвазе больш шырока, то гэта трэба больш грунтоўна, так сказать, абмяркоўваць. Так вот, з ліку гэта былі Ніл Гілевіч, Геннадзь Бураўкін, вот, гадавіны якіх. 80-ту гадавіну дня нараджэння Бураўкіна мы недавно назначили. 85-ю збіраемся азначаць, на якіх, на жаль, якія не будуць уже разам з намі. Не быў Геннадзь Бураўкін, не будзе Ніл Гілевіч у ліку тых, хто будзе азначаць свае угодкі, слынныя угодкі, можна сказаць. Вот. Я павінен сказаць, што именно у гэтай плыні вот, я і працаваў апошні час. Я, значит, з'яўляюся адным з аўтарам кнігі «Успаміну пра Геннадзя Бураўкіна», якая называецца «Перадусім Беларусь», дарэчы, так і называецца, «Перадусім Беларусь». Вот. І перачытаў перад тым, як выступіць у гэтай кнігі, перачытаў яго творы, яго кнігі. У прыватнасці, ад першых, ад ранейшых яго кніг, да самай апошняй, па-свойму унікальнай кнігі, якая называецца «Нагаварыцца зорамі», і якая выйшла літаральна за 3 дні да зыходу ў лепшы свет. Калі ты жыў немало на зямлі, дык у сябе пытаўся хоць аднойчы, навошта птушка пырхае ў галі і месяц з хмаркі выплывае ўночы. Няўжо ўсё гэта ў свеце проста так? Ні сэнсу, ні патрэбу, ні значэння, і гэтак далей. Так вот тэма гэтая, гэтай пытання адказы, якраз яны гучаць амаль дамінантай в гэтай яго прысмяротнай кнізе «Нагаварыцца зоркамі». Аднойчы выйсці в поле на дасвецце, каб зразумець да ачышчальных слёз, якое шчасце жыць на белым свеце сярод вясёлых птушак і бяроз. Прысвяціў я памяці, светлай памяці аўтара гэтых радкоў свой верш, які, я мяркую, сугучны з многімі ягонымі вершамі. Буркочуць на балконе голуби. Нема найлепшай птушкі хатняй. Я ўжо прывык да іх гугу, нібы балкон мой стаў ім голубятній. На лецішчы пра сон у руку. Мне чуецца спагадлівае ветлае, як ранішнія промні светлыя, чароўная зязюліна куку. І тут жа бачыцца мне ў акне на провод ластаўка увішна села, зашебетала, весела запела. Ці не вітае гэтак так мяне? Калі з мансарды я спускаўся ўніз, мяне чакаў яшчэ адзін сюрпрыз, стаў сведкам яшчэ адной падзеі, шпак са шпачихай. Прыляцелі зязюля, ластаўка, шпакі, а в агародзе блізка-блізка, галодная прабегла міма пліска, ледь не кранулася маёй рукі. І як ніколі у гэты дзень адчуў я, што я нешта значыў, што прызначэнне нас, людзей, не толькі клопат пра сваю ўдачу, і што ў адказе мы яшчэ якраз за тых усіх, каго мы прыручылі, за ўсіх, хто сам прывык да нас, за ўсё жывое на зямлі, айчыннай. Найгоршы, пэўна, грэх не апраўдаць даверу іх спадзявання. Такім вось чынам, дарагі Геннадзь, я ўспрыняў твоё пасланне. Скажы, я слушна прачытаў твой верш? Ты можаш, дружа, не спяшаць з адказам. А ты ў вершах жыў, і ў іх жывеш. Ну, а в маім жывем мы разам. Сёння на досведку вот такое супадзенне спадарняна. Супадзенне якраз пасля вашага званка натхнілі мяне нейкім чынам. Ранечкай на досведку я накідаў верш
присвечены Нілу Гілевічу. Калі ласка, прачытайце. Назвав його питаюся. Дружа, Ніл Симонович, Ніле, ти в могилі? Ти не на гэтым, ты на тым свеце. Гэта ж вельмі далёка недзе, за далеглядам, за небакраем. Не бачу, не чую, не размаўляем. А правда, што зямелька пухом, якую любіў ты, сердцем і духом, якую з мовы яе лёсам славіў шчыра радком узнёслым. На правду лёгкая, не цяжкая, ці, можа, іншая, якая, яшчэ пытаюся з болем сардэчным, ці сняцца сны табе ў сне тваім вечным, а калі сняцца, пра што і якія, светлыя, добрыя ці благія, зрэшты, здагадвацца можна, пэўна, сніцца табе трывожна маці радзіма, адзіная, родная, непаўторная і несмяротная, якую любіў ты любоўю бязмернай, якою служыў правдай і верай, якая пра лепшую долю ўсё дбае, якой сягоння цябе не хапае. Ведаю сам пра сваю адзіноту, прыбач за турботу. Анатолій Ільич, ось вы цудоўны верш зараз прачыталі, і мне падаецца вельмі сімвалічна, што вы звязваеце падчас размовы пра незалежнасць Беларусі, што вы гаворыце якраз пра такіх людзей, як Ніл Гілевіч, як Васіль Быкаў, як Геннадзь Бураўкін. Яны сышлі, іх няма, а вы зараз у студыі, в нашай студыі, дзе мы гаворым і згадваем падзеі 25-гадовай даўніны. Вы той чалавек, дзякуючы якому ў Беларусь цяпер незалежная. Як вы мяркуеце, што пагражае незалежнасці Беларусі цяпер? Цяпер з ходам людзей, такіх як Ніл Гілевіч, як Геннадзь Бураўкін, як Васіль Быкаў. Гэта ўжо працэс незваротны? Ці ёсць пагроза? Пагроза ёсць. На жаль, пагроза ёсць. Адкуль? Калі мы глядзім па тэлевізоры, як стрыкаюць наша чэмпіёна апошніх паралімпійскіх гульняў, Бокія, Ігоря Бокія, так? Зведае сёння Беларусь. Колькі там 6 залатых медалёў, 1 бронзавы, і это адбываецца ў аэропарту Мінска. І ўручаюць яму торт, на якім абазначаны беларускі і расійскі сцягі, флагі. Адзін факт. У нейкім сэнсе нават камісіі, так? Камісіі. Але ён сведчанне таго, што мы асобная тэма, я про это уже говорил раз и два. И больше того, тэма, на якую чамусьці не звяртаюць увагі наши патрыёты, некаторыя апозіцыянеры, палітыкі наши, дэмакратычна настроены палітыкі. Что такое союзная держава? Что? Нема, рабіліся значэнні. Это значение належит, скажем, на вице-президенту США, что-то, протекторат. Что-то, протекторат. Это прозвучало такое значение. Думаю, моя позиция зразумела. Скажите, калі ласка, мы часто так званой союзной державы. Дзякуй вялікі, Анатолій Ільич, вам за гутарку. Дзякуй за цудоўныя вершы, это абсолютно унікальны момент, які мы на камеру заснялі. Вот это, я думаю, галоўнае, што мы згадалі. Гэта галоўнае, што паэт Анатоль Вярцінскі працягвае пісаць. Дзякуй вам вялікі, усяго вам найлепшага. Дзякуй.